Лукашенко обещает снять головы чиновникам Голова сразу слетит с любого. и погрожает бизнесовцам. Но если вы прячете за границей деньги, Не прячьте ваши денежки. Кім і Лукашенко нарешті зустрілися. Причепятся не только до слупа, але й до собаки. На морднике должна быть опасная собака у вас. Злодій не втек і на ровери. Вітаємо, сябри, у нас черговий випуск новин. Про гэта і іншыя падзеі уже зараз. У панядзелак 17 лютага Александр Лукашенко правёў сустрэчу з прадстаўнікамі прыватных прадпрыемстваў. Мэта сустрэчы была што ні на ёсць самая высокая – стымуляванне развіцця прадпрымальніцкага сектара эканомікі. З самого пачатку нарады Лукашенко заявіў: у нас здесь нет негосударственных предприятий. У нас в стране есть частные и государственные формы собственности предприятия. Негосударственных людей здесь нет. Вядома, што ў Беларусі няма нічога не дзяржаўнага. Лукашенко лічыць дзяржаву сваёй уласнасцю. Значыць, па яго меркаванню, ўсё ў краіне павінна належыць яму. Большасць удзельнікаў прысутнічала на сустрэчы ў ролі дэкарацый. Гаварылі толькі Александр Лукашенко і першы віцэ-прэм'ер Мікалай Снапкоў. Прычым першы гаварыў седзячы, а другі стоячы. Лукашенко паабяцаў прыватнікам сваю падтрымку. Мы частный сектор будем поддерживать, я лично, это мое такое отношение, кто честно работает, образно говоря, тех будем жестоко поддерживать. И вы только скажите, кто вам мешает. Голова сразу слетит с любого. Будь он в погонах публично, говорю, без погон или государственный случай. Только скажите. Дык у чым же заключаецца эта жорсткая падтрымка? А вось у чым. Давайте по-человечески выстраивать отношения. На руках носить мы никого не будем. Вы не святые, и мы на вас, как на икону, молиться не собираемся. Разборки будут железобетонные. Поверьте, у меня достаточно сегодня власти, чтобы поставить любого на место. Отрегулируем железобетонно. Мало не получится. И вы это видите. У меня здесь все одинаково, в равных условиях. Если они где-то что-то сделали не так, не просто нарушили, а растоптали закон, ну так у нас много свободных мест. Я об этом откровенно говорю. Вас будем контролировать. Но в то же время, подчеркиваю, мы готовы не контролировать, как договоримся. Магчыма, пасля пра нешта і дамовіліся, але ні адзін дзяржаўны рэсурс пра гэта нічога не сказаў. Беларускаму бізнесу забароняць выводзіць грошы за мяжу. Чужыя грошы заўсёды не давалі Лукашенку спакою, а цяпер асабліва. Грошы ў бюджэце становіцца ўсё менш, таму трэба знайсці, у каго іх яшчэ можна забраць. Цяпер пад удар трапляе беларускі бізнес. На сустрэчы з кіраўнікамі прыватных кампаній Лукашенко прама заявіў, што грошы, заробленыя ў краіне, павінны заставацца ў краіне. Не прячьте ваши денежки по банкам и углам. Но если вы прячете за границей деньги, заработанные здесь, мое отношение к вам какое должно быть? Несите ваши денежки, иначе быть беде. Посмотрим еще на вопросы вашей работы в плане валюты, вывода за границу. Гэта працяг жорсткай фінансавай ізаляцыі. Раней улады ўжо абмежавалі правы замежных інвестараў, забаранілі ім выводзіць прыбытак і дывідэнды, але грошай ад гэтага больш не стала. Прамыя інвестыцыі абрынуліся на 600 мільёнаў долараў. Зараз Лукашенко абураецца прыватным бізнесам. А то у нас некоторые, особенно иностранные компании, здесь работают, люди корячатся, не только руководители. Так по-народному давайте поговорим. Зарабатывают деньги, а руководители выводят за границу. Цікава, калі грошы прыватнага бізнесу скончацца, хто стане наступнай ахвярай рэжыму. Некаторыя прадстаўнікі беларускага бізнесу выказваюць думку, што гучная сустрэча Лукашэнкі з прадпрымальнікамі была проста дэкарацыяй. Сапраўдным адрасатам паслання стала ўласніца Wildberries Тацяна Кім, самая багатая жанчына Расіі, якая атрымала шчодрыя льготы для свайго бізнес-праекта ў Беларусі. Менавіта яе камера паказвала больш за ўсіх пасля Лукашэнкі і Снапкова. Wildberries будуе велізарны лагістычны хаб у Вялікім Камені за 120 мільёнаў долараў.
Зямлю для праекта далі на невядомых умовах, а сам падарунак ад улады ўключае поўнае вызваленне ад падаткаў на прыбытак на 10 гадоў, нізкі падаходны падатак і іншыя ільготы ажно да 2062 года. Але здаецца, што Кім пакуль не ўсведамляе, у якую гульню ўвязалася. Як кажуць у бізнес-асяроддзі, у Беларусі на кожны рубель ільготы спытаюць за 2. Збор быў проста тэатрам. Каб папалохаць Кім, запрасілі на сустрэчу з Лукашэнкам, але каб выглядала прыстойна, запрасілі тых, хто яшчэ не сядзеў, мяркуюць беларускія бізнесоўцы. Тацяна Кім, якая нядаўна насіла прозвішча Бакальчук, заснавальніца онлайн-рытэйлера Wildberries. Самая багатая жанчына Расеі з капіталам 7 мільярдаў 400 мільёнаў долараў. З нядаўняга часу актыўна інвестуе ў Беларусі. Пакуль невядома, як зложыцца далейшыя стасункі з Лукашэнкам. У аўторак, 18 люта, Александр Лукашенко сустрэўся з фельдмаршалам і вярхоўным галоўнакамандуючым лівійскай нацыянальнай арміі Халіфай Белкасімом Хафтарам. Господин Хафтар, прошу считать, что вы приехали к своим друзьям, к себе домой. Много о вас читал, много слышал, много рассказывали мне, но, к сожалению, встречаюсь впервые. Вось як мяняюцца прыярытэты. Быў мяцежнікам, стаў лепшым сябрам. Хафтар у свой час дапамог Муамару Кадафі прыйсці да ўлады, потым ваяваў супраць яго, але пераможцаў не судзяць. Калі барацьба перамагла, то это рэвалюцыя, а калі не, то няўдалы пераварот. Што яны між сабой абмяркоўвалі, застаецца таямніцай, бо журналістаў туды не дапусцілі, нават сваіх. А ўлічваючы, што лівійскага госця суправаджаў галоўны кадэбіл, справы былі таемныя і нячыстыя. Напрыканцы сустрэчы Александр Лукашенко падарыў Халіфу Белкасіму Хафтару сертыфікаты на 10 аўтобусаў МАЗ і на столькі ж трактароў «Беларус». Таксама ён уручыў лівійскаму госцю кошык з прадуктамі і ласункамі. Хранить долго нельзя, без консервантов. Папярэдзіў Лукашенко. А вось колькі праслужаць яго мазы, не паведаміў. У адказ Халіфа Хафтар падарыў беларускаму лідару традыцыйную шаблю. Цяпер будзе чым зняць галовы чыноўнікам або адбіцца ад ворагаў, каб не паўтарыць лёс Кадафі. Тым часам у Беларусь вяртаюцца андропаўскія часы. Тады ў 1983 годзе савецкія грамадзяне, якія ў рабочы час знаходзіліся на вуліцы, маглі пачуць пытанне ад міліцыянтаў. «Добрый день, почему вы не на работе?» Што праўда, эпоха Андропова працягвалася толькі 15 месяцаў, і барацьба з дармаедамі скончылася адразу пасля яго смерці. А вось эпоха Лукашэнкі працягваецца ўжо 30. І не месяцаў, а гадоў. І зараз Лукашенко вырашыў разабрацца з тымі, хто не хоча афіцыйна працаваць на дзяржаву. Дармаедамі, як ён называе, хаця яшчэ пытанне, хто тут галоўны дармаед. І вось няма тым грамадзянам супакою ні ў рэгіёнах, ні ў сталіцы. І не толькі людзям, але і сабакам. На морднике должна быть опасная собака у вас. Нядаўна тэлеканал ОНТ прысвяціў дармаедам цэлую перадачу. Сегодня на ЛТП загреметь проще, а прослыть тунеядцам себе дороже. И уже не до шуток. За тое, што чалавек не працуе, яго можна адправіць на суткі. Еще раз доброе утро. Все едем на работы, уважаемые административно арестованные. Зеленстрой Фрунзенского района. Усё так, як было яшчэ ў часы Хрушчова. Граждане, алкоголики, хулиганы, тунеядцы. Кто хочет сегодня поработать? А это уже вяртанне ў сталінскія часы. Прымусіць чалавека дарма працаваць, ды так, каб ён яшчэ і рады гэтаму быў. В условиях, скажем так, 4 стен, те же 15 суток, не каждый захочет находиться. Для кого-то, тяжело в 4 стенах все время смотреть, поэтому хочется где-то выйти, элементарно посмотреть даже на улицу, побыть, все-таки труд облагораживать. Гэта ўжо вельмі нагадвае часы не толькі Сталіна, але і іншага куміра Лукашэнкі, якой ён хваліў і ставіў прыклад яшчэ ў самым пачатку свайго кіравання. Калі ж надзеі на міліцыянтаў няма, даводзіцца самім браць справу ў свае рукі. У Пінску жанчына сама спыніла злодзея. Там 50-гадовы злодзей вырашыў сцягнуць чужы ровар за 1500 рублёў. Але не тут яму было. Гаспадыня, убачыўшы праз акно, што нехта сцягвае транспарт, без роздуму кінулася ў пагоню. Проста ў хатнім халаце. Злодзей нават не паспеў сесці на ровар. Калі ўбачыў раз'юшаную жанчыну, кінуў здабычу і што сілы панёсся прэч. Але схавацца не ўдалося.
Выявілася, што это 50гадовы мясцовы жыхар, які ўжо даўно знаёмы мясцовым міліцыянтам. Браславяне ў шоку. Служба, што павінна падтрымліваць парадак, сама патанае ў смецці. На праблему звярнулі ўвагу раённыя прапагандысты. Яны знайшлі смеццевы хаос у самым цэнтры горада, на тэрыторыі былой кацельні, дзе цяпер месціцца адзін з участкаў прадпрыемства «Браслаў-камунальнік». Замест парадку горы бетону, дошак, кавалкі шыферу, стары цэмент і нават фрагменты асфальту. Своеасаблівай вішенькай на торце выглядае сабачая будка, якая ўцеплена ўсім, што ўдалося знайсці. У той час, як краіна другі месяц жыве ў годзе добраўпарадкавання, Браслаў атрымаў непрывабную славу горада, дзе нават самі камунальнікі не здольныя трымаць парадак. На этом у нас усё. До наступнай сустрэчы, дзе мы абмяркуем навіны вакол Украіны. Дзякуй за лайки і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі, каментуйте, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!